Паважаныя удзельнікі, спікеры і гледачы. Вітаю вас на трэцяй дыскусіі ў межах серыі круглых сталоў, якую мы назвалі 5 год супрацьстаяння. Кво вадзіс Беларусь. Ініцыятарам гэтых мерапрыемстваў выступае Інстытут развіцця і сацыяльнага рынку для Беларусі і ўсходняй Еўропы. Мы распачалі серыю дыскусій, каб разам шукаць адказ на ключавое пытанне, куды ідзе Беларусь. Які кірунак абірае беларускае грамадства ва ўмовах глыбокай напружанасці геапалітычнай? Еўрапейскі шлях развіцця і дэмакратыі ці далейшае ўцягванне ў ідэалагічную і палітычную арбіту Расіі. У межах гэтай серыі дыскусій мы ўжо правялі две сустрэчы. Першая была прысвечана становішчам рэлігійных супольнасцяў, другая транспамежнаму супрацоўніцтву рэгіёнаў Беларусі. Сёння мы засяродзімся на надзвычай актуальнай тэме, гэта культурна-гуманітарнай экспансіі рускага міра. Падчас дыскусіі мы паспрабуем знайсці адказы на такія важныя пытанні, як кірункі расійскай культурнай палітыкі, якія найбольш актыўна праяўляюцца ў Беларусі, як увогуле працуе сетка такіх інстытуцый, як рускія дамы і звязаныя з ёю арганізацыі. Як уплываюць наратывы рускага міра на трансфармацыю беларускай ідэнтычнасці, як праз сімволіку, недзяржаўныя арганізацыі і гістарычную памяць прасоўваюцца ідэі рускага міра. І ўвогуле, якія формы супраціву экспансіі рускага міра найбольш эфектыўныя, як у Беларусі, так і на міжнародным узроўні. І да дыскусіі мы запрасілі тых экспертаў, якія маюць багаты досвед як даследаванняў, так і практычнай працы ў гэтай галіне. Мы спадзяёмся, што сённяшняя размова будзе не толькі глыбокім аналізам і аналітычным абмеркаваннем, але і істотным крокам да вызначэння стратэгій супраціву і ўзмацнення беларускай культурнай і сэнсавай прасторы. Я зараз крыху скажу пра рэгламент нашай працы. Кожны спікер, кожны выступоўца мае да 15 хвілін на свой выступ. Пасля ўсіх выступаў у нас будзе сесія пытанняў і адказаў. Падчас выступаў спікераў можна пакідаць свае пытанні ў чаце, і мы іх агучым ужо пазней. Першы выступоўца, якому я хочу прадставіць слова, гэта Павел Церашковіч, беларускі гісторык, кандыдат гістарычных навук, прафесар, былы старшыня Сената Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта ў Вільні, з'яўляецца ж аўтарам шматлікіх даследаванняў па праблемах беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці, савецкай спадчыны і культурнай палітыкі. Акадэмічныя інтарэсы ўключаюць палітыку памяці, гістарычную ідэнтычнасць, ідэалагічныя ўплывы на постсавецкім грамадстве, культурную і гуманітарную палітыку Расіі ў Беларусі. Павел шырока публікуецца ў навуковых, экспертных, аналітычных выданнях і выступае з публічнымі лекцыямі ў якасці эксперта ў беларускіх міжнародных медыа. Калі ласка, вам слово, Павел. Вітаю, шановныя удзельнікі дыскусіі, шановныя слухачы. Сёння тэма майго выступу – гэта інстытуты так званай мягкай сілы Расійскай Федэрацыі у Рэспубліцы Беларусь. І я пачну з Россупрацоўніцтва. Гэта дзяржаўная установа, гэта федэральнае агенцтва, афіцыйна оно так завецца, па справах садружнасці незалежных дзяржаў, суайчыннікаў, якія пражываюць за мяжой, і па міжнароднаму гуманітарнаму супрацоўніцтву. Гэта арганізацыя была ўтворана ў 2008 годзе, і яна атрымала ў спадчыну ад Савецкага Саюза сетку устаноў, якія ў савецкія часы называліся там дамамі братэрства з Савецкім Саюзам і гэтак далей, гэтак далей. А гэтая установа працуе ў 80 краінах свету. Там занята каля 900 чалавек, непасрэдна Россупрацоўніцтва падначаленае Міністэрству замежных спраў Расійскай Федэрацыі, але кіраўніка Россупрацоўніцтва прызначае
асабіста прэзідэнт Расійскай Федэрацыі. А бюджэт гадавы на пачатак 20-х гадоў складаў каля 55 мільёнаў еўра ў год. Асноўная аўдыторыя гэта моладзь, гэта экспертныя супольнасці і тое, каго Расійская Федэрацыя называе суайчыннікамі. Чым займаецца Россупрацоўніцтва ў цэлым і, скажем так, вонкава фармальна, гэта распаўсюджванне расійскай мовы, расійскай класічнай культуры, перадусім зробіцца фокус на 19 стагоддзі. Робіцца гэта праз курсы рускай мовы, праз арганізацыю выстаў, фестывалей, кінапаказаў і гэтак далей, і гэтак далей. Россупрацоўніцтва дастаткова актыўна працуе у сацыяльных сетках і найбольшую колькасць падпісчыкаў мае у Фейсбуку. У Беларусі асаблівасці дзейнасці Россупрацоўніцтва. Самае галоўнае, звычайна у замежнай краіне Россупрацоўніцтва мае два прадстаўніцтвы, так названых рускіх дома. У Беларусі афіцыйна рускіх дамоў 4, і у Мінску, Гродна, Гомелі і Брэсце. І да гэтага трэба дадаць, што у мінулым годзе быў яшчэ створаны расійскі інфармацыйны цэнтр у Магілёве, фактычна тое ж самае, то бок не закрануты, застаецца пакуль што толькі Віцебск. У Беларусі асноўны кірунак дзейнасці Россупрацоўніцтва гэта прадстаўленне стыпендый для маладых беларусаў для навучання ў расійскіх універсітэтах. За апошнія 5 год колькасць гэтых стыпендый павялічылася ў 18 разоў і ў мінулым годзе склала 1300 стыпендый, якія пакрываюць цалкам усё навучанне на ўзроўні бакалаўрыяту. Гэта асноўнае, чым займаецца Россупрацоўніцтва. Да гэтага трэба дадаць, што мінскі рускі дом, ён з'яўляецца такой штаб-кватэрай для арганізацыі расійскіх суайчыннікаў у Рэспубліцы Беларусь. І у адрозненне ад рускіх дамоў, якія не надта афішуюць сваю дзейнасць, вельмі цяжка знайсці інфармацыю ўвогуле пра тое, што там адбываецца. Гэтая арганізацыя суайчыннікаў, яна мае уласны сайт, з гэтага там вынікае, што у Беларусі дзейнічае каля 40 такіх арганізацый, і сайт адрозніваецца такой выключнай антыбеларускай таксічнасцю. Больш таго, тое, што друкуецца на гэтым сайце, скажем так, прадстаўнікі гэтай супольнасці, яны адкрыта кажуць, што мы ніякімі суайчыннікамі не з'яўляемся. Мы грамадзяне Беларусі, але мы падтрымліваем палітыку Расіі. Апроч рускіх дамоў актыўна выкарыстоўваецца пляцоўка расійскага дзяржаўнага сацыяльнага універсітэта. Гэта адзін з нешматлікіх замежных універсітэтаў, які дзейнічае на тэрыторыі Беларусі. Я проста пазначу, што генетычна адкуль узяўся гэты універсітэт, гэта была маскоўская партыйная школа, якая ў 91 годзе сябе пераназвала такім універсітэтам. І на базе гэтага універсітэта, дакладней філіяла, праводзяцца шматлікія выставы. Я правяду толькі адзін прыклад. Выстава пад назвай «Злачынства кіеўскага рэжыму, няма тэрміну даўнасці». Чым яшчэ займаюцца рускія дамы? Асабліва ў Брэсце і Гомелі вядома, што даволі часта туды у прымусовым парадку школы адпраўляюць сваіх вучняў на прагляды разнастайных кінафільмаў. Тэматыка можа быць самая розная. Гэта
Можа быць, напрыклад, стужка пра тое, як вось цудоўна жывецца ў Расіі пад уладай Пуціна, ці асобная стужка пра тое, як стваралі спецыяльны аўтамабіль «Аурус» пад Пуціна, то бок цэлы дакументальны фільм гэтаму прысвечаны. Вялікую ўвагу, напрыклад, у мінулым годзе была нададзена 10-гадовому юбілею анексіі Крыма, і вось з гэтым была звязана вялікая колькасць кінапаказаў, выстаў і нават творчых конкурсаў, калі у Гомелі вучняў заахвочвалі пісаць творчыя работы ці там прадстаўляць малюнкі, прысвечаныя вось дзесяцігоддзю захопу Крыма. Ну і увогуле тэматыка дзейнасці, яна вялікай ступені звязана з тэматыкай вайсковай, асабліва вось у пачатку мая яна актывізуецца, і тут усе магчымыя і немагчымыя формы, там і выставы дзіцячых малюнкаў, і выставы плакатаў, раздача георгіевскіх стужак, і нават мастер-клас вальса перамогі. Вот нават танцы можна вось перафарбаваць у такую вайсковую тэматыку. Ну і я хочу яшчэ падкрэсліць, што пасля масштабной агрессии России супраць Украины фонд попал под санкции у большасці еўрапейскіх краін. І што асабліва небяспечна, гэта вось гісторыя гэтага фонда, асабліва яго удзел рускіх дамоў у оккупации Крыма, Донецкой и Луганских областей в 2014 году. И абсолютно невыпадково один из идеологов русского света, Тимофей Сергейцев, один таксама з идеологов денацификации Украины у своим творе, то Россия павінна зрабіць Украины, ён прапановвае выкарыстоўваць офісаў супрацоўніцтва у якасці акупацыйнай адміністрацыі. І вось складаецца такое ўражанне, што і у Беларусі іх разгортванне гэта разгортванне будучай акупацыйнай адміністрацыі. Наступная установа гэта фонд «Русский мир», які быў створаны ў 2007 годзе, менавіта ў тым годзе, калі вось ідэалогія рускага міра была абвешчана у якасці такой дзяржаўнай ідэалогіі расійскай дзяржавы. Русский мир фармальна лічыцца недзяржаўнай арганізацыяй, але ён цесна супрацоўнічае і з Міністэрствам замежных спраў Расіі і Міністэрствам адукацыі. Гадавы бюджэт у яго значна большы, гэта каля 100-130 мільёнаў даляраў у год, і фонд «Русский мир» ён мэтанакіравана займаецца прасоўваннем самой ідэалогіі рускага міра. Дзеля гэтага выкарыстоўваецца адмысловы веб-сайт, ён жывы, ён вельмі часта абнаўляецца, і вядома, што наведвальнікі сайта, іх штогод там каля 1,5 мільёнаў са 190 краін свету. То бок фактычна ўсе краіны свету вось яны закранутыя дзейнасцю гэтага фонда. Фонд выпускае да гэтага часу часопіс «Русский мир». Ну, в асноўным гэта такая дзейнасць накіраваная на менавіта прапаганду рускага міра. Канкрэтныя формы дзейнасці гэта стварэнне кабінетаў
фонда рускага мира звычайна іх размяшчаюць у замежных універсітэтах ці проста у навучальных установах. І вось такія цэнтры і кабінеты рускага мира дзейнічаюць больш чым у 104 краінах свету. Апроч гэтага фонд займаецца утварэннем сеткі так званых дружелюбных арганізацый, якіх налічваецца больш за 3000. Дзейнасць фонда в асноўным разгорнута у былых савецкіх краінах, а таксама у Злучаных Штатах Америки, у Германии, Италии, Франции, Турции и Китая. Но у европейских краінах фонд попал под санкцию, дзейнасць яго паралізавана. Вось. А у Беларусі гэты фонд не такі актыўны, як Россупрацоўніцтва. Існуе толькі 3 прадстаўніцтва, Цэнтр рускага мира у Мінску і 2 кабінеты. Один кабінет у Брэсцкім універсітэце, а другі, як не дзіўна, у сярэдняй школе у Нью-Йорк. Вось. І в асноўным гэта звязана з тым, што былі знойдзены канкрэтныя асобы, якія вось зацікаўленыя у гэтай актыўнасці. У Нью-Йорк вядома, што там ёсць такая пантанная ідэя рускага мира настаўніца, якая возіць сваіх вучняў на разнастайныя там фестывалі маладых журналістаў евразійскіх, там фестывалі маладых блогераў і гэтак далей. І трэцяя структура, якая актыўна дзейнічае ў Беларусі, гэта фонд публічнай дыпламатыі імя Александра Горчакова. Гэта неўрадавая таксама фармальная арганізацыя, якая на самой справе, безумоўна, кіруецца Міністэрствам замежных спраў. Фонд выдзяляе гранты на выкананне навуковых праектаў у галіне міжнародных адносін, паліталогіі, эканомікі, гісторыі і журналістыкі. Пра гэты фонд вядома не вельмі шмат. Афіцыйна нібыта яго бюджэт складае ўсяго каля $1,5 мільёна у год, але вядома, што у раду фонда уваходзяць расійскія алігархі, вядома, у тым ліку Алішер Усманов, і што на самой справе бюджэт фонда значна большы за тыя афіцыйныя лічбы, якія існуюць. А фонд вельмі актыўны у Беларусі, і паказчыкам гэтага з'яўляецца, што фонд Горчакова мае толькі 2 прадстаўніцтва за мяжой. Одно прадстаўніцтва ў Тбілісі, што сімптаматычна, другое у Мінску. У Мінску прадстаўніцтва было створана ў 2020 годзе, і завецца яно Цэнтр аналізу і прагназавання саюзных інтэграцыйных працэсаў. Вядома, што вось гэты філіал фонда Горчакова, ён прадстаўляе дастаткова вялікую колькасць стыпендый, і вось в тых умовах, калі беларускія навукоўцы ўнутры краіны пазбавіліся магчымасці атрымоўваць стыпендыі еўрапейскія ці амерыканскія, яны дастаткова часта карыстаюцца вось такой магчымасцю. Вядома, што з фондам непасрэдна супрацоўнічаюць вышэйшыя афіцыйныя асобы Беларусі. У тым ліку Наталья Качанова займалася патранажам рэалізацыі некаторых праектаў, у тым ліку расійска-беларускай школы маладых лідараў саюзнай дзяржавы. Вось гэта 3 асноўныя структуры, якія дзейнічаюць на нашай тэрыторыі. Гэта не толькі яны, ёсць яшчэ і іншыя, але гэтыя 3, яны самыя асноўныя, і сярод іх найбольшую пагрозу, безумоўна, несе Россупрацоўніцтва. Дзякуй за ўвагу.
Дзякую, Павел, за такі грунтоўны агляд вось гэтых механізмаў уплыву мяккай сілы на Беларусь. У мяне ў самога ўжо з'явілася некалькі пытанняў. Ну, я думаю, у аўдыторыі пасля вось выступа ўсіх мы гэтае пытанне зададзім вас. Заставайцеся з намі. А зараз я хочу предоставить слово Павлу Барковскому, кандидату философских наук, гостевому профессору Института философии и социологии Польской академии наук, былому доценту кафедры философии культуры Белорусского державного университета, які займаецца герменэўтыкай, сацыяльна-крытычнай тэорыяй і даследаваннем знішчэння культурнай прасторы ў Беларусі, уплыву наратываў рускага міра на культурную ідэнтычнасць беларусаў. Калі ласка, Павел. Так, мені допочувати, так? Я не з самого початку тому буду адказваць як бы на агульнае пытанне сённяшняй сустрэчы. Тое, пра што казаў наш калега, професор Цяжковіч, выглядае ўжо нават па пераліку жахліва, хаця насамрэч гэта толькі верхавіна айсберга. Бо тыя асноўныя арганізацыі гэта сапраўды, скажем так, стрыжань той мягкай сілы, які непасрэдна праводзіць кампаніі на карысць рускага свету, яго прасоўвання ў бліжэйшым і далёкім замежжы. Але натуральна, што гэтых уплываў нашмат болей. Пачаць можна з самага банальнага таго, што ляжыць на паверхні. Мы бачым па дадзеных сацыялагічных апытанняў, які ўсё яшчэ праводзяцца з розных, скажем так, сацыялагічных майстэрняў ці лабараторый, што ўжо на сённяшні дзень каля 35–40% беларусаў знаходзіцца ў прамым інфармацыйным поле расійскіх медыа, расійскіх СМІ. Гэта могуць быць, канешне, афіцыйныя дзяржаўныя СМІ, гэта могуць быць так званыя апазіцыйныя СМІ, накшталт «Медузы». Але, па сутнасці, гэта все адно так ці інакш паказвае уцягнутасць беларусаў у расійскую інфармацыйную прастору, што дзейнічае насамрэч нават куды больш жорстка, чым дзейнасць рускіх дамоў, які ўсё ж такі ажыццяўляюць гэта праз розныя ўскосныя, перадусім, інструменты. Акрамя таго, натуральна, што адбываецца гэта праз шматлікія кантакты, якія існуюць на розных узроўнях. На ўзроўнях, скажем так, міжведомственных, калі прадстаўнікі, там, чыноўнікі беларускія ад кіраўніцтва універсітэтаў да, скажем так, кіраўнікоў розных раёнаў ці абласцей карыстаюцца сувязямі з расійскімі адпаведнымі службамі, чыноўнікамі ці універсітэтамі і фактычна ажыццяўляюць на пастаяннай аснове нейкі, ну, як это называецца, культурны абмен. То есть по факце альбо прывозяць спікераў з Расіі, альбо возяць беларускія дэлегацыі, беларускіх студэнтаў, беларускіх школьнікаў, ну, альбо моладзь на расійскія мерапрыемствы, пра што ўжо таксама трошкі казаў гаспадар Павел. Натуральна, што бачна, які вялікі маштаб супрацоўніцтва цяпер у галіне культуры. Выходзіць, насамрэч, ну, дакладней, выходзілі да апошняга часу вельмі добрыя маніторынгі уплываў вось гэтай русіфікацыі рускага свету на Беларусь. Ну, вось адзін з самых грунтоўных гэта тое, што рабілася айсэнсам, іх маніторынгі па нацыянальнай ідэнтычнасці, яны выдаваліся, ну, регулярна да сакавіка месяца, цяпер у іх там, я так разумею, пэўныя праблемы. Але нават па іх бачны, які насамрэч грандыёзны маштаб вось гэтага уваходжання расійскіх структур, арганізацый, рознага кшталту інструментаў мягкай сілы ў Беларусь.
апошні даклад за сакавік налічвае 36 сторонок, і нічога добрага там для нас няма. Калі такі пералічваеш маніторинги, часам адчуваеш, што як у тую вайну з дубальтоўкай ваюеш супраць танка. І насамрэч гэта сведчыць пра тое, што для Расіі вось гэты заходнееўрапейскі вектар, якім з'яўляецца Украіна і Беларусь, гэта адзін з такіх прыярытэтаў, куды яна цяпер вельмі шмат укладаецца. Калі казаць пра культурніцкае поле, я думаю, пра гэта яшчэ мои калегі больш закрануць, там мы таксама бачым, наколькі вялікая прысутнасць расійскіх артыстаў, тэатральных калектываў, расійскага кіно, расійскіх нават выставаў сёння у Беларусі. Нават у параўнанні з тым, як гэта адбывалася там до 2020 года, гэта бачна, што павелічэнне проста ў разы. Часткова гэтаму садзейнічаюць, канешне, санкцыі, якія не дазваляюць, скажем, большасці замежных нейкіх калектываў прымаць актыўны ўдзел у беларускай культурным поле. Ну і плюс суагрэсія Беларусі ў вайне в Украіне шмат каго адштурхоўвае з заходніх артыстаў. Таму фактычна, калі мы назіраем тое, што зараз адбываецца, гэта дамінацыя рускага культурнага прадукта, трошки ёсць яшчэ прадукта з краін СНД, ну хутчэй так па старых савецкіх сувязях, можна так сказаць. Такія рэжымы, як там Узбекістан, Таджикістан, Казахстан яшчэ там могуць быць прадстаўленыя час ад часу, Азербайджан. Ну і, канешне, Кітай, які паступова, але няўхільна нарошчвае сваю прысутнасць у Беларусі, у тым ліку і ў культурным поле. Ну, але сёння не пра яго. І фактычна атрымліваецца, што сёння інфармацыйны ціск і ціск у публічнай прасторы на беларускага грамадзяніна, на прадстаўніка, так бы мовіць, беларускай ідэнтычнасці вельмі моцны, вельмі істотны. Бачна, што гэта не абмяжоўваецца толькі прапагандай ці прамоцыяй рускай культуры, рускага свету. Гэта адначасова суправаджаецца нападкамі на пэўныя элементы нацыянальнай самасвядомасці ці нацыянальнай культуры. Ну, напрыклад, адэпты рускага міра, найбольш яго агрэсіўныя прадстаўнікі, такія як добра вядомая Бондарова, але не толькі яна, нападаюць, напрыклад, на традыцыйныя беларускія святы, нейкія прысвечаныя гэтаму падзеі, такія як, напрыклад, купалля ці нейкія выставы беларускіх нячысцікаў, апелюючы да праваслаўнай як бы традыцыі, да таго, што яны змагаюцца з неапаганствам, але фактычна вынішчаючы тое, што лучыць беларусаў з іх традыцыйнай народнай культурай. Таксама відавочна, што адбываецца нападкі на выкарыстанне беларускай мовы. Перыядычна гэта выходзіць у публічную прастору такім чынам, што альбо нейкія прадстаўнікі Расіі абураюцца ў чарговы раз, што яны прыехалі там в Беларусь, а ім ніхто там не змог у нейкім санаторыі там адказаць па-руску, все размаўлялі па-беларуску. Альбо тое, што, напрыклад, недавно ускалыхнула навіна, калі дзяўчына хацела паступіць у беларускую цэнтр ранняга развіцця, а ёй адмовілі з фармулёўкай «у нас все говорят по-русски». Да, гэта выклікала пэўнае абурэнне ў грамадскасці, але такія выпадкі таксама ўжо не ідэнтычныя. Мы ведаем, наколькі скарацілася выкарыстанне беларускай мовы ў школьнай адукацыі. Гэта цяпер ужо менш за 10% усіх школьнікаў у Беларусі, хто гэтаму вучыцца. Нагадаю, у 90 нават годзе, на момант распаду Савецкага Саюза, такіх было каля 25%. Бачыце, падзенне за 30 гадоў незалежнасці. Адпаведна,
беларускую мову так ці інакш спрабуюць выцесняць з усёй публічнай прасторы, мяняюцца назвы вуліц, зноў вяртаюць расійскія напісанні, на прыпынках грамадскага транспарта і ў грамадскім транспарце. Таксама вяртаюцца да практыкі выкарыстання расійскай мовы, выцеснілі цалкам беларускую лацінку, то бок відавочна взяты курс на інтэнсіўную русіфікацыю, і гэты курс толькі ўзмацняецца пачынаючы з 2020 года. Гэта ўсё, калі падсумаваць, сведчыць пра тое, што сапраўды сёння адбываецца сапраўдная вайна з беларускай нацыянальнай ідэнтычнасцю. Вядома, хто яе вядзе, вядома, якімі сродкамі гэта вядзецца. Адпаведна, вельмі мала магчымасцей гэтаму супрацьстаяць наўпрост, асабліва калі параўноўваць і бюджэты, і магчымасці таго боку. Зразумела, што большая частка нацыянальна арыентаваных беларусаў вымушаная была яшчэ і трапіць у эміграцыю, што яшчэ больш абцяжарвае магчымасць наўпрост неяк змагацца з гэтай сітуацыяй на зямлі. Ну і адпаведна для нас гэта пытанне таго, як мы можам мабілізаваць тыя нешматлікія рэсурсы, якія у нас ёсць, каб ўсё ж такі не прайграць татальна ў гэтым супрацьстаянні, дзе Расія вось вядзе такі вельмі масіўны наступ. Я хочу сказаць, што праблема нават не толькі ў Беларусі, дзе здавалася зразумелая сітуацыя і ўлада цяперашняя цалкам вымушаная падпарадкоўвацца вось гэтаму агрэсіўнаму наступу рускага свету. Мы бачым, што нават у краінах заходняй Европы гэтыя элементы рускай мяккай сілы захоўваюцца. Тыя ж рускія дамы, напрыклад, у Нямецчыне ці в Аўстрыі, яны яшчэ працягваюць функцыянаваць да сённяшняга дня, можа быць, не ў поўную сілу, але яны там ёсць. Таму вораг у нас досыць моцны, але натуральна, што гэта ад нас вымагае яшчэ больш стратэгіі, хітрасці для таго, каб разумець, што з гэтым можна рабіць надалей. Так, Павел, дзякую, вы скончылі, так? Так. Дзякую. Карціна, конечно, которую вы абмалявалі, яна не зусім такая радужная і досыць такая пессімістычная. Я спадзяюся, што падчас гэтага семінара мы яшчэ абмяркуем, як з тымі рэсурсамі, якія ёсць у дэмакратычных сілах, грамадзянскай супольнасці, міжнародных партнёраў, можна будзе нейкім чынам паўплываць на яе змяненне. Заставайцеся з намі, яшчэ я ведаю, што вы там пазней мусіце заходзіць, але, можа быць, там адкажаце на некалькі ці на хаця б на адно там пытанне. А зараз я хочу перадаць слова Алексею Ластоўскаму, кандыдату сацыялагічных навук, даследчыку ў сферы гістарычнай памяці, нацыянальнай і этнічнай ідэнтычнасці, акадэмічнаму дырэктару Беларускага інстытута публічнай гісторыі і даследчыку інстытута палітычная сфера. Калі ласка, Алексей, вам слова, 15 хвілін вашых. Дзякую. Дзякую. Паколькі я буду весці размову пра гісторыю, то таксама спынюся і на такім пытанні генезісу і развіцця, як усё разгортвалася. Таму што можна вылучыць тры асноўныя этапы, скажем, уплыву расійскай мяккай сілы на нацыянальную гісторыю Беларусі. Першы этап гэта да 2014 года, які можна назваць такім перыядам, калі Расія папросту пакінула вось вызначэнне курсу культурнай палітыкі і гісторыі беларускім уладам, паколькі разлік быў на тое, што Лукашенко гэта такой свой сукін сын, які, в прынцыпе, будзе забяспечваць расійскія інтарэсы, паколькі ён рознымі палітычнымі, эканамічнымі рычагамі прыцягнуты да інтэграцыі з Расіяй. Але тое, што адбывалася ў Украіне, показала, што вось такія разлікі на, скажем, аўтаномную прывязку да Расіі, да жадання стварыць супольную прастору, яны насамрэч не працуюць. І высветлілася, што і Лукашенко таксама
робіць шмат чаго, што ну, насамрэч як бы разыходзіцца з расійскімі інтарэсамі. І ў тым плане і вызначэнне, напрыклад, гісторыі. І пасля 14 года тут появляецца ўрэшце ўсё ж такі і сацыялізаваныя актары, якія пачынаюць прасоўваць расійскія інтарэсы. І, конечно, в першую чаргу вылучаецца фонд «Гістарычная памяць» і яго кіраўнік Александр Дюкаў. Гэты фонд перад тым шмат у чым займаўся праблемнымі пытаннямі Расіі з суседзямі, але іншымі. У першую чаргу это балтыйскія краіны, асабліва Літва, Латвія і Украіна. То есть і Дюкаў спецыялізаваўся ў першую чаргу на гісторыі 30-х гадоў, дзейнасці савецкіх выведачных службаў, потым пераключыўся на гісторыю Другой сусветнай вайны і асабліва займаўся пытаннямі калабарацыі з нацыстамі, удзелу нацыстычных фармаванняў у Халакосце і там падобнае. То есть, як бы, па сутнасці, была арыентацыя на такія тэмы, якія могуць быць чуллівымі і дыскрэдытаваць публічны імідж суседніх з Расіяй краін. І вось з 14 года ён інтэнсіўна пераключаецца на беларускія пытанні, і фактычна ідзе як бы нарастанне супрацы, шукаюцца партнёры. У першую чаргу гэта архівісты, гісторыкі-архівісты. Быў створаны часопіс пад назвай «Беларускае гістарычнае абазрэнне». Вось. І ну, многія гісторыкі нават падключаюцца да супрацы з Дюкавым, таму што, ну, па сутнасці, гэта таксама грошы, так? І вось, здаецца, ты робіш тое, што звычайна рабіў бы, публікуеш тое, што раней рабіў бы, але за гэта атрымліваеш расійскія грошы. Ну і паступова як бы наращваюцца такія сеткі тых людзей, якія, ну, ў прынцыпе, гатовы ну, працаваць на гэту фундацыю. І наступны этап гэта відавочна пасля 2020 года, калі вельмі рэзка ўзмацняецца расійская прысутнасць у беларускай культурнай прасторы. І тут важна значыць, што вось эта ініцыятыва фонд «Гістарычная памяць» быў актыўна ўключаны ў тым ліку і ў трансфер ідэі прызнання генацыду з Расіі ў Беларусь, тому што там гэту ідэю прызнаць савецкі народ ахвярай генацыду нацыстаў падчас Вялікай Адчайнай вайны распрацоўвалася значна раней, і там ужо былі там і спробы апрабацыі яе на лакальным узроўні. То есть паўстала такая некая інтэлектуальная канцэпцыя, як гэта можна зрабіць. І гэта было як бы прэзентавана беларусам, кшталту, вот, а давайте мы зробім такую рэч, як бы, і вось Генеральная пракуратура гэта падкапіла, і я думаю, што все з вас уже добра ведаюць, паколькі вот гэта тэма генацыду беларускага народу стала адной з найбольш важных тэмаў актуальнай беларускай гістарычнай палітыкі. То есть і тут мы бачым, што вот фактычна расійскія карані як бы ну, тут самым найпростым чынам відавочныя. З іншага боку, фонд «Гістарычная памяць» як бы і Дюкаў заняліся ў тым ліку такой карэкцыяй некаторых тэм, якія адчуваліся як балючымі, якія маглі б весці да большай ступені канфронтацыі Беларусі і Расіі. Ну, напрыклад, курапаты, тэма сталінскіх рэпрэсій. Але найбольш актыўна Дюкаў займаўся такой дыскрэдытацыяй постаці Костася Каліноўскага, то есть праз прасоўванне, ну, такой рэвізіі і Каліноўскага, і агулам як бы паўстання 63-64 гадоў. Ну і
тут, конечно, былі дасягнуты такі досыць істотныя поспехі. З аднаго боку, Дюкаў увёў у гістарычны зварот шмат новых крыніц, новых дакументаў, але все это было паддадзена пад соусам того, што мы павінны пераацаніць Каліноўскага як паляка па поглядах, тое, што паўстанне змагалася за адраджэнне Рэчы Паспалітай, там не было ніякай павесткі, тое, што гэта было паўстаннем шляхецкім, якое не падтрымалі сяляне, паўстанцы выкарыстоўвалі тэрор, асабліва супраць прадстаўнікоў праваслаўнай царквы. Ну, то есть такая цалкам рэвізіянісцкая пазіцыя, якая ўсё-такі знайшла істотны адбітак праз напрыклад, перагляд гістарычных падручнікаў, і асабліва гэта адчувальна ў такім афіцыйным дыскурсе, дзе ўжо паўстанне Каліноўскага стала ну папросту такой тэмай небяспечнай ці вельмі чуллівай. Таксама адзначу, што ў значнай ступені прасоўванню гэтай расійскай павесткі спрыяюць некаторыя постаці сярод беларускага істэблішменту. У першую чаргу мова ідзе пра Вадзіма Гігіна, чалавека, які заўжды быў так пры ўладзе і спрабаваў так фармаваць такі нейкі інтэлектуальны ландшафт у Беларусі. Апошнім часам ён узначальвае нацыянальную бібліятэку Беларусі, і здавалася б, гэта такая фармальная пазіцыя, але ну, насамрэч відавочна, што Гігін працуе на расійскую павестку, прасоўвае яе, і гэта ну, часам выклікае нават такі супраціў, крытыку, дыскусіі унутры беларускай эліты, таму што далёка не ўсе згодныя на такое вот, прарасійскае прасоўванне. Ну і тут, калі мы кажам пра гістарычныя дыскусіі, то відавочна, што ну, ёсць зноў жа разыходжанні сярод такіх людзей, якія спрабуюць вызначаць накірунак гістарычнай палітыкі ўнутры Беларусі, арыентацыі на першча беларускай дзяржавы, і што, ну, напрыклад, той же самы Ігор Марзалюк, ён спрабуе прасоўваць іншую версію, як бы больш пра беларускую, ну, у плане арыентацыі на беларускую дзяржаву, хай сабе там і з Лукашэнкам, але як бы відавочна, што это все-таки ну, некая вельмі спецыфічная версія беларускай версіі гістарыяграфіі, у той час як Гігін відавочна выступае такім агентам расійскага ўплыву. Таксама апошнім часам пасля 20-го года паявіліся і іншыя актары, якія спрабуюць працаваць на беларускай дзялянцы, хоць можа не так сістэматычна, як Дюкоў. У першую чаргу это расійскае ваенна-гістарычнае таварыства, якое значылася у тым ліку і будаўніцтвам помніка Суворову, Александра Невскаму, які быў адчынены ў Мінску. І тут я таксама зазначу яшчэ некаторыя такія тактыкі супраціву, што ну, далёка ўсё не так як бы выглядае безвоблачна для расійскага боку, кшталту, калі, напрыклад, адбывалася афіцыйная інаўгурацыя да помніка, ён быў адчынены на тэрыторыі расійскай амбасады, дарэчы, то есть не на беларускай тэрыторыі нават. Але, напрыклад, на адкрыцці гэтага помніка выступаў добра вядомы Медзінскі, які ў свой час быў міністрам культуры, і ён прамаўляў пра тое, што вось Беларусь і Расія гэта фактычна адна гісторыя, дакладней, што Беларусь это частка расійскай гісторыі. І вось што цікавае, я гэту прамову знайшоў толькі на сайце расійскага ваенна-гістарычнага таварыства. То есть ніводныя беларускія медыі, якія пісалі пра адкрыццё помніка, такіх словаў не згадалі. То есть, ну, такая маўклівая цэнзура. Я могу сказаць, што вот, гэта, напэўна, адна з такіх стратэгій супраціву, то есть такое маўклівае пазбяганне. Напрыклад, калі у свой час арганізоўвалі канферэнцыю пра прыгнёт беларускіх сялян у Рэчы Паспалітай, то гэта канферэнцыя павінна была спачатку адбывацца ў
Смаленску і ну просто банальна ніхто з беларускай гісторыку на не падаўся і арганізатары вымушаныя былі перагледзець яе планы, як бы, то есть она была перанесена ў польскі дзяржаўны універсітэт. Ну і зноў жа эта канферэнцыя ў рэгіянальным універсітэце, якая адчыняецца з вітальнай прамовы міністра замежных спраў расійскай федэрацыі Лаўрова. То бок, ну, бачым, што вот прыкладаліся такія нейкія намаганні, але зноў жа спроба расійскага боку прапіхнуць па выніках канферэнцыі такую нейкую публічную дэкларацыю пра тое, што вот як бы Рэч Паспалітая это была чужая дзяржава, дзе прыгняталі беларусаў, ну яна не прыйшла. То есть беларускія гісторыкі з вялікім скрыпам, але неахвотна як бы прасабаціравалі прыняцце падобна тэксту. Ну але мова ідзе пра тое, што ўсе тыя працэсы яны ідуць паступова, нарастальна, і чым далей, тым большая все-таки будзе ступень залежнасці. І тут ёсць ну, відавочныя фактары. Ну, не ведаю, што тут сказаць, але ёсць таксама і праблема ізаляцыі, якая вырастае ў тым ліку за палітыкі санкцый, пра тое, што так ці інакш беларуская прастора, якая існуе ўнутры Беларусі, яна ўсё больш і больш адчувае сябе закрытай, выбудоўваецца такая сцяна паміж заходнім светам і Беларусю, і гэта вядзе да нарастання камунікацыі, інтэграцыі з расійскім бокам. І мне падаецца, што калі мы кажам пра санкцыі ў плане культуры, то трэба ну, куды іх па-іншаму выкарыстоўваць, чым калі мова ідзе, напрыклад, там пра нейкія эканамічныя, палітычныя санкцыі, паколькі зноў жа гэта тая палітыка, якая ну папросту павольна, але штурхае Беларусь у бок Расіі, і ў гэтым плане яна проста ну, не дасягае тых мэтаў, якія ну, павінны былі б стаяць. Так? То есть наадварот, скажем, вырваць Беларусь з лапаў расійскага свету. Але ну, я не з'яўляюся такім песімістам пра тое, што ўсё як бы там страчана. Мне здаецца, што ёсць відавочныя ўсё ж такі каналы інфармацыйнага ўплыву. Мы бачым, што вот недавно беларускія ўлады ці хутчэй сілавыя структуры заняліся адміністратарамі Вікіпедыі, бо ну, адчуваю, што тут ёсць нейкі рэсурс, якім яны не могуць авалодаць, які яны не могуць скарэктаваць, але які стварае важную веду пра свет. То бок в любым выпадку Беларусь нельга адключыць як бы ад свету, адрубіць інтэрнэт, і таму як бы ёсць каналы, гістарычныя праграмы на Ютубе, папулярныя публікацыі, тыя ж самыя артыкулы Вікіпедыі, якія ну, могуць цалкам спакойна ўплываць на свядомасць і веды людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі. Таму, як бы, на мою думку, ёсць магчымасці працаваць, і трэба адстойваць Беларусь, не даць як бы Расіі цалкам культурна, інтэлектуальна падпарадкаваць сабе нашу краіну. Дзякуй. Дзякую, Алексей, за ваш выступ. Я бачу, што ўсё ж такі вы ну, дадаеце прамень гэтага святла, што не ўсё страчана, і ўсё-такі ёсць супраціў перапісванню гісторыі, уплыву на гістарычную памяць, і нават не толькі з боку беларускай грамадзянскай супольнасці, але вы закранулі, што ёсць і ў дзяржаўных структурах людзі, якія ўсё ж такі клапоцяцца пра захаванне дзяржаўнасці і адпаведна дзяржаўнасці Беларусі, і адпаведна асабістай, можа быць, погляду на гістарычную памяць. Мы яшчэ працягнем дыскусію, і да вас таксама ёсць пытанне. А зараз я хочу перадаць слово Надзеі Гарэцкай, менеджеру культурніцкіх і адукацыйных праектаў з досведам арганізацыі грантавых конкурсаў. Надзея спецыялізуецца на стратэгічным развіцці ініцыятыў, скіраваных на супрацьдзеянне культурніцкай экспансіі рускага міра і захаванні нацыянальнай ідэнтычнасці беларусаў. Калі ласка, Надзея, вашыя 15 хвілін.
Дякую вялікі. Вельмі рада бачыць усіх і хачу трошкі працягнуць вось гэты стрыманы аптымізм спадара Алексея, Таму што, як па мне, калі мы не бачым нешта добрае, вартае, мы не разумеем, куды ж мы можам накіроўваць свае рэсурсы, каб разам неяк змагацца і супрацьстаяць. З вашага дазволу я адкрыю прэзентацыю, каб, можа быць, было трошкі больш наглядна. І сёння я хачу казаць вынікі наша такога невялічкага аналітычнага агляду, якія мы робім на працягу ўжо 3 гадоў, разглядаючы, што адбываецца ўвогуле у культурніцкім свеце. І таксама мы перыядычна размаўляем з культурніцкімі актарамі ўнутры, праводзячы інтэрв'ю, каб зразумець больш дакладна іх запыты да нас, тых, хто знаходзіцца звонку. Ну і, канешне, хочацца трошкі паразважаць пра назву самой серыі лекцый «Кво-вадис». Понятна і зразумела, што калі мы знаходзімся тут, вонкі, мы ўсё роўна знаходзімся ў сітуацыі нейкае пачуцця віны. І часам у нас ёсць адчуванне, што нават тое, што вялікае, што мы можам зрабіць тут вонкі, яно не настолькі важнае, чым любая дробная актыўнасць і супраціў, які быў зроблены ўнутры краіны. І толькі калі мы будзем імкнуцца нашыя высілкі аб'яднаць, я думаю, што будзе, магчыма, нейкі поспех. Такім чынам, калі мы ўвогуле глядзім на тое, што адбываецца зараз, мы можам заўважыць і адчуць, як сёння ўжо казалі папярэднія аўтары, пра тое, што наша краіна, як ідэалагічна, інфраструктурна і нават культурніцкі, яна прададзена Расіі. І расійскую прысутнасць мы бачым ва ўсім. Мы бачым у абвестках, мы бачым у санаторыях, мы бачым у канцэртных залах. І мы назіраем на то, што знікаюць незалежныя беларускія галасы. І зараз, калі тое, што было раней больш-менш плюрыстычным, цяпер цалкам кантралюецца галасамі, якія, скажем так, верныя крамлёўскім наратывам. Я дазволю сабе трошкі паразважаць над пытаннем увогуле культурніцкай палітыкі, якая зараз існуе ў Беларусі, і выкажу такое меркаванне пра тое, што на дадзены момант па сутнасці культурніцкай палітыкі не існуе. Таму што тое, што мусіць рабіць культурніцкая палітыка, гэта падтрымліваць развіццё, падтрымліваць доступ да культурніцкіх прадуктаў для ўсіх слаёў насельніцтва, ствараць інфраструктуру для развіцця культуры і вырошчваць моладзь, падтрымліваць адукацыйныя працэсы. Па сутнасці, з усяго гэтага на дадзены момант мы можам канстатаваць, што толькі інфраструктура яшчэ трымаецца. Всё астатняе не зусім працуе так, як мусіла, і па сутнасці мы маем не культурніцкую палітыку, а тое, што культура, яна выкарыстоўваецца выключна як інструмент ідэалагічнага кантролю, нейкай такой эмацыянальнай вернасці уладзе і, канешне, таксама прасоўванне наратыву рускага міру. Хачу зачытаць адну цытату колішняга міністра культуры. Ачысціўшыся ад дэструктыўных элементаў, культурная супольнасць засяродзіла намаганне на вырашэнне галоўнай задачы – выхаванне дастойных грамадзян і патрыётаў Беларусі. У гэтай працы актыўна выкарыстоўваецца патэнцыял нашых музеяў і аб'ектаў гісторыка-культурніцкай спадчыны. Это былі словы Маркевіча, которые он казаў яшчэ мінулым кастрычніку, але сутнасць не мяняецца. Культура дагэтуль успрымаецца выключна як ідэалагічны інструмент. Але вось менавіта праз адсутнасць вось такой канкрэтнай дзяржаўнай падтрымкі альбо кіравання фармуецца, скажем так, новыя формы супраціву як унутры краіны, так і вонкі. Спачатку хочу вам паказаць некалькі такіх заметак пра тое, што мы бачым звонку і то, што бачна знутры, пра тое, што адбываецца ў культурніцкім сектары. Некалькі прыкладаў з музыкі, то, што беларускі музычны рынок амаль цалкам заняты расійскімі артыстамі, і сапраўды выступаюць пераважна тыя, хто адкрыта падтрымлівае вайну. Тым часам беларускія музыкі, актары, асабліва тыя, хто хоць неяк засвяціўся ў 20-м годзе, яны пад забаронай знаходзяцца. У літаратуры мы таксама заўважаем фактычна поўнае засілля кніг на разнастайную тэматыку з Расіі. Вельмі быў яскравы прыклад самага вялікага мінскага кірмаша ў 2025 годзе, якой, па-першае, і нёс назву
что датычылася Великой Отечественной войны. И, в принципе, мы можем сказать, что там не было представлено книги ни з ЕС, ни США, ни Великобритании, ну и колькасць гэтых краінаў, якія ўдзельнічаюць у такіх кірамшах, яна зніжаецца. Пра кіно гэта ўвогуле зараз самая балючая тэма. Мы бачым, як адбываюцца чарговы разнос у беларускім кіно. Літаральна нядаўна таксама міністр культуры цяперашні Руслан Чарнецкі сказаў, што до 1 верасня стаіць задача разабрацца з кадрамі і матэрыяльнай базай. А перад гэтым ён заявіў пра тое, што усіх, каго з'ехалі, усіх, скажем так, кіношнікаў ён плануе вярнуць. Это вельмі цікава. Таксама была цікавая заява ад міністра інфармацыі Марата Маркава, который паведаміў, што з мэтай выяўлення экстрэмісцкай літаратуры кніжныя крамы і бібліятэкі манітораць аж некалькі структур. Сярод іх і Міністэрства інфармацыі, Саюз пісьменнікаў Беларусі, таксама сілавыя органы. Таму перыядычна у нас папаўняецца гэты спіс экстрэмісцкай літаратуры. Беларускі ПЭН вядзе дакладны маніторынг гэтага спісу. Можна паглядзець у іх на сайце, крайне нядаўна аб'яўляўся. Хочу вам таксама прэзентаваць, у нас ёсць такая падборка тумбаў, беларускіх тумбаў і рускіх выступоўцаў на іх. Літаральна свеженькая, гэта Олег Газманаў з канцэртам, который так і называецца «Русский мир», который плануецца у кастрычніку. І такія тумбы, яны сапраўды вельмі яркія. Усе рускія канцэрты, которые адбываюцца, яны ходзяць з аншлагам. І я гатова прызнацца, што літаральна сама у сваёй стужцы бачыла сяброў, которые наведвалі канцэрты «Рукі веры». У меня стаяла дылема, ці выключаць іх адразу сяброў, ці ўсё ж таки размаўляць. Гэта тая рэчаіснасць, якая ёсць, аднак тут варта адзначыць, што калі нават зайсці на сайт Квіткібай, мы ўбачым, што гэта не адзінае, што існуе. Конечно, это самае гучнае, гэта самае яскравае. Аднак все ж таки можам сказаць, што альтэрнатыва якая-никакая праскользвалі. Пра гэта, пра такія крыніцы надзеі трошкі пазней. Што адбываецца ў пытанні такой цэнзуры і кантролю? На прыкладзе музычных канцэртаў, якія адбываюцца, напрыклад, у Беларусі, то для того, каб правесці такое, патрабуецца біяграфія артыста, правяраюцца тэксты песен, правяраюцца пашпарты ўсіх удзельнікаў групы і арганізатараў, правяраюцца спасылкі на сацыяльныя сеткі. Калі там штосьці знаходзіцца, то канцэрт забараняецца. Увогуле спіс арганізатараў канцэрта скараціўся ад некалькі тысяч да некалькі дзесяткаў, што стварае вельмі добрую, скажем так, глебу для карупцыі. Аднак і, скажем так, і ствараюцца падпольны такі бізнес. Зноў жа, калі мы кажам пра тое, што адбываецца пра цэнзуру і тое, што зараз хвалюе усіх, гэта тое, што нацыянальныя нейкія інстытуцыі імкнуцца вцягнуць гэтую руска-мірскую тэматыку. Зараз мы назіраем сітуацыю, калі Нацыянальны тэатр оперы і балета плануе гастролі ў анексаваным Крыме. Мы ўжо чулі паведамленне пра тое, што удзельнікі выказваюць нейкі супраціў. Сапраўды вельмі цікава, чым гэта ўсё скончыцца. Вельмі спадзяемся, што нейкі розум пераможа. Аднак мы бачым гэты ціск, які існуе увесь час, не супыняецца. Яшчэ адзін слайд, які паказвае сакралізацыю савецкага мінулага і зноў жа гэта васпяванне рускага міра. Хочу асабліва спыніцца на афішы, якая плануецца на 9 жніўня на Мінск-арэне, вялікая дыскатэка вяртання ў СССР. Я думаю, што гэта дата выбрана абсалютна не выпадкова. Гэта такое сведчанне, засталбіванне пра тое, што 9 жніўня, 5 год пасля нашай рэвалюцыі, скажам, у цэнтры Менску будзе граць музыка, савецкая музыка. Але давайте трошки вернемся до того стрыманага аптымізму і крыніц надзей, которые я хотела бы агучыць.
потому что все ж таки мы таксама назіраем унутранае непрыняццё прарасійскай арыентацыі і нават гэта выяўляецца не толькі скажем пытанне спажыўцоў культурніцкага прадукту, але таксама такія рэчы сабатуюцца ўнутры сістэмы. Што мы еще можам адзначыць, што ўсё ж такі расійскі культурны вот гэты ўплыў і вялікі попыт на расійскі прадукт ён адбываецца выключна праз адсутнасць усялякай альтэрнатывы, якая існуе. Зараз у нас ёсць санкцыі, немагчыма прыезд нейкіх еўрапейскіх зорак, беларускі як бы весь пласт беларускіх артыстаў яркіх па сутнасці знаходзіцца в эміграцыі, вырасціць хутка новых зорак дастаткова складана. І часам можна разумець, што нават тое, што робяць дразды в Беларусі, гэта таксама палітыка супраціву. Мусім гэта разумець. Тое, што вот адбываюцца спробы навязаць расійскую культуру, яны даволі часта выглядаюць штучнымі, часам сабатуюцца ўнутры сістэмы. І адначасова мы бачым нейкую новую хвалю беларуска-арыентаванай моладзі, якія разумеюць і нацыянальную ідэнтычнасць, еўрапейскай каштоўнасці, што, напрыклад, выяўляецца ў росце спажывання беларускамоўнага кантэнту. З інтэрв'ю актарамі ўнутры краіны, што мы еще хацелі б адзначыць, што праблема існуе не толькі в адсутнасці зорак, в адсутнасці альтэрнатывы, але таксама зніжэнні пакупніцкай здольнасці беларусаў, што вельмі часта яны не здольныя аплаціць квіткі, прыйсці на канцэрт ці набыць квіткі ў тэатр. І, в прынцыпе, таму выжыванне і аўтараў таксама становіцца дастаткова складанай. Таксама не існуе зараз платформаў для краудфандинга, для того, каб штосьці адбывалася ўнутры краіны. Таму для нас гэта таксама тут маячок, на который мы мусім звярнуць увагу. Калі яшчэ некалькі гадоў таму любое супрацоўніцтва з уладамі даволі жорстка адмаўлялася і крытыкавалася, на дадзены момант мы можам убачыць, што не існуе такой дакладнай чорнай і белай пазіцыі. Мы бачым больш адценняў, больш каляровай гамы, і калі мы размаўляем з творцамі, бачым некалькі стратэгій выжывання, якія зараз існуюць. Ёсць стратэгіі адыхода, тыя, которые цалкам спыняюць сваю грамадзянскую нейкую дзейнасць, яны сходзяць з прафесіі, пераходзяць в абсалютна такія мірныя, траваяднае існаванне, цалкам не актывуючы ўвогуле свой творчы патэнцыял. Ёсць варыянт сыходу в андэграунд, ёсць момант, калі адбываецца нейкі кампраміс, калі знаходзяцца спосабы, як у тых умовах цэнзуры, якая існуе, ўсё роўна па правілах існаваць і працаваць. Ёсць фармат транснацыянальнай працы, калі актары, которые знаходзяцца ўнутры краіны, яны працягваюць існаваць і ўдзельнічаюць у міжнароднай дзейнасці, актыўнасці. Ёсць лаяльнасць, можа быць і штучная лаяльнасць, і дастаткова поўная лаяльнасць. І на дадзены момант можам казаць пра тое, што ні адзін з гэтых стратэгій выжывання не можа крытыкавацца, і яны, кожны з іх можа разглядацца як стратэгія супраціва. Нават людзі, которые цяпер ходзяць у Палаўскі тэатр, той, который быў спалены, знішчаны і восстанавливаецца дзіўным спосабам праз прыцягненне рускіх актораў, яны кажуць, што яны ходзяць для таго, чтобы чуць штосьці па-беларуску, чтобы не глядзець нешта зноў рускае, і нават нешта ёсць не самае горшае там. Вось, таксама мы назіраем дастаткова часта пераход да такіх мяккіх трав'ядных тэмаў, калі мы кажам пра падтрымку рамёстваў, фальклораў, дзіцячая літаратура. Часам нават гэта працуе праз дзяржаўнае выдавецтва. То есть адбываецца такая безгучнае супрацоўніцтва з дзяржаўнымі структурамі. Калі казаць пра запыты і чаканні, якія мы чуем знутры краіны, знутры актараў, якія ёсць, пра што яны просяць падтрымку, то гэта, першае, это падтрымка творчасці ў стол, в шуфляду, ціхая нейкая праца, арганізацыя рэзідэнцый, стыпендый,
вельмі патрэбна фіксацыя таго, што адбываецца, што не патрэбна зараз, каб гучала гучна, це будзе вельмі карысным. Таксама гэта падтрымка кантакту беларусамі за мяжой, гэта значыць візавае лабіяванне, вяртанне трафіку. Вельмі шмат разоў мы чулі, што мы мусім лабіяваць вяртанне цягніка з Менска на Вільню, напрыклад. Яны просяць пра тое, каб замежныя спецыялісты маглі прыязджаць у Беларусь нават ціхім спосабам, карыстаючы тыя магчымасці, якія ёсць, там умоўна без віз, які ў нас ёсць на 5 дзён. Яны просяць ментарскую падтрымку сваіх унутраных ініцыятыў, стварэння нейкіх адукацыйных праграмаў, нават адукацыю таго, што ж адбываецца ў свеце, таму што часам іх няма доступу да гэтай інфармацыі. Но таксама гэта выданне кнігаў, падтрымка праектаў, якія звязаны з фармаваннем нацыянальнай ідэнтычнасці. У гэтым сэнсе для нас мы бачым, што і аўтары, і актары абапал між яны гатовы супрацоўнічаць, і для гэтага патрэбна сапраўды рэальная падтрымка гэтага дыялогу, стварэння сумесных праектаў, прызнанне экспертызы тых, хто працуе ўнутры краіны, і імкненне зразумець кантэкст таго, што адбываецца ўнутры. Тут я таксама прадставіла невялічкую цытату аднаго з аўтараў знутры краіны. Ён кажа так, што за мяжы ўспрыманне беларускай рэчаіснасці моцна скажонае, часам занадта чорна-белае, нават чорнае. На самой справе тут хапае колераў, людзі імкнуцца жыць поўным жыццём, рэалізоўваць, выказвацца з папраўкаю на ўмовы, канешне. І яны гатовы перамагаць страх, адкрывацца свету і супрацоўнічаць. Хацела бы завяршыць таксама такім стрыманым аптымізмам, про то, што нягледзячы ні на што, беларуская культура існуе на дадзены момант. Яна, конечно, трансфармавалася, яна перажывае вялікі ціск як цэнзуры з боку ўладаў, так і непамернага ціску і агромнага фінансавання з боку рускага міру. Аднак то, што адбываецца, яно вельмі важна, і мы мусім шукаць гэтыя добрыя крыніцы, добрыя рэчы, каб зразумець, што мы можам падтрымліваць, взрасціць, што мы можам фінансаваць і куды можам накіраваць свае ресурсы. Дзякуй вялікі. Дзякую, Надзея. Відавочна, што шмат у каго за мяжой, асабліва ў тых людзей, которые выехалі ўжо даўно, ствараецца ўражанне, што ў Беларусі там выпаленае фактычна поле, але ж згодна, вось вы зараз паказалі, што ўсё ж такі там існуюць ініцыятывы, людзі жывуць і развіваюць гэтую нацыянальную культуру. Можа быць, гэта не публічна і часцей за ўсё не публічна, ось схавана, але ўсё ж такі гэта жыве. І дзякую вам за рэкамендацыі, якія маюць істотнае, я думаю, значэнне для грамадзянскай супольнасці і дэмакратычных сілаў, куды трэба рухацца, вось што трэба рабіць для таго, каб ўсё ж такі Беларусь не была ізаляванай краінай. У нас зараз мы пераходзім да сесіі пытанняў і адказаў. Вось. І у нас у чаце ёсць шэраг пытанняў, але перш за ўсё я хацеў бы, можа быць, хтосьці з нашых спікераў альбо ўдзельнікаў Зума хоча задаць пытанне нашым спікерам альбо спікеры адзін аднаму. Вы, калі ласка, падыміце руку, я вам дам слова для таго, каб задаць пытанне. І адзначце каму, ці нейкаму канкрэтнаму спікеру, альбо, можа быць, там усім выступоўцам адразу. Пакуль я не бачу пытанняў і рук, але ў мяне ёсць пытанне з чата. Першае пытанне адрасавана было Паўлу Церашковічу. Лепшыя беларускія розумы крадуць праз стыпендыі для навучання ў расійскіх інстытутах, затое на мяжы з Еўрапейскім Саюзам выбудоўваецца мур. Што можна з гэтым зрабіць? Як гэта змяніць? Можа быць, Павел, вы паразважаеце пра гэта? Ну, я задаю регулярно гэтае пытанне нашим коллегам, партнерам з еўрапейскіх краін, ці там удзельнікам дыалогу паміж дэмакратычнымі сіламі Беларусі, американским урадам, і прыважу гэтую лічбу 1300 і задаю пытанне, вось калі сабраць усе разам стыпендыі, якія прадстаўляе, умоўна кажучы, калектыўны захад, там наберется хотя бы палова ці третья частка. Конечно, не. І гэтым трэба
трэба займацца. І я яшчэ раз, калі ёсць магчымасць, я абавязкова гэтае пытанне стаўлю. Але мне здаецца, што галоўнае тут вырашае непасрэдна сама беларуская моладзь. І калі мы прасочым лічбы, статыстыку, дзе навучаюцца, дзе навучаліся беларусы, то мы бачым, што выбар не на карысць Расіі. То бок 10 гадоў таму за мяжой Беларусі вучылася 40 тысяч студэнтаў. І з іх 77% вучылася ў Расіі. 77%. І вось пасля анексіі Крыма бачна, што пашоў ужо такі пералом. І на сённяшні дзень толькі ў адной Польшы беларускіх студэнтаў вучыцца больш, чым у Расіі. А калі ўзяць агулам, вось зноў жа такі умоўна краіны захаду, куды я далучаю нават такія экзатычныя для беларусаў краіны, Японію ці Паўднёвую Карэю, то дзесьці каля 58% студэнтаў, якія вучацца за мяжой, вучацца там. 55% у краінах Еўразвязу. То бок сама беларуская моладзь, яна робіць выбар у гэтай геапалітычнай сітуацыі. Дзякуй, Павел. І наступнае пытанне я бы хацеў задаць Павлу Баркоўскаму. Тут у нас таксама было ў чаце. Якія могуць быць варыянты процідзеяння рускаму свету, калі чытанне альтэрнатыўных крыніц блакуецца і караецца, а грамадства прымусова дэпалітызавана, змірылася з думкай, што перамен хутка не будзе. Што ў гэтых выпадку можна зрабіць і што робяць, можа быць, дэмакратычныя сілы, і што можна параіць міжнародным партнёрам? Так, дзякуй за пытанне. Я бы працягнуў тую думку, якую вось да мяне выказалі. Па-першае, што нягледзячы на спробы зрабіць вось гэту інфармацыйную ізаляцыю, нягледзячы на спробы пераманіць на свой бок беларусаў з боку Расіі, все ж такі існуе вялікі супраціў гэтаму. І гэта адбываецца такім чынам, што сапраўды моладзь выбірае вельмі часта навучанне за мяжой. Я не пагаджуся, што зараз існуе нейкі зусім жалезны мур, жалезная заслона, як было там за савецкімі часамі. Гэта не так, хаця, канешне, зараз візы атрымаць больш складана, чым раней, але тым не менш гэта яшчэ не закрытая дарога. І якраз адукацыйныя візы гэта, напэўна, адзін з самых яшчэ адкрытых шляхоў для моладзі, як можна выехаць за тэрыторыю Беларусі на захад. Калі казаць агулам пра інфармацыйную палітыку, то, безумоўна, для нас зараз прыярытэт гэта спрыяць захаванню беларускіх незалежных медыяў і беларускага блогерства. Яно, канешне, терпіць праз тое, што мяняюцца палітыкі краіновыя, мяняюцца палітыкі донараў. Все мы ведаем, наколькі тыя ж Злучаныя Штаты Амерыкі, якія былі доўгі час флагманам падтрымкі незалежных медыа ва ўсім свеце. Самая вядомая гэта Радыё Свабоды, скажем так, з такіх праектаў. Наколькі яны сышлі з гэтага цяпер, і наколькі становіцца цяжка працаваць на дэмакратызацыю беларускім СМІ. Але, тым не менш, на ўсіх узроўнях падкрэсліваецца важнасць падтрымкі вось гэтага незалежнага інфармацыйнага кантэкста для таго, каб хаця бы асіметрычна, але змагацца з прапагандай, з уплывамі рускага света на беларусаў. І натуральна, што беларусы не цалкам пазбаўленыя цяпер, дзякуй Богу, доступу да вось гэтай інфармацыі. Мы все ж таки жывём у эпоху інтэрнэта. Немагчыма загнаць усё ў падшыльду экстрэмісцкіх крыніц. Нават калі так, то існуюць сервісы VPN, якімі беларусы ўжо збольшага таксама прывучыліся карыстацца.
і в прынцыпе доступ да інфармацыі ён ёсць. Зразумела, што тыя людзі, якія хочуць такую інфармацыю атрымаць, яны яе маюць магчымасць атрымляць пакуль, дзякуй Богу. Іншая справа, што да, у пасіўным рэжыме інфармацыйны фонд, он такі прарасійскі, прадзяржаўны, і тыя, хто асабліва не шукае інфармацыі, а спажывае яе з гатовых крыніц, такіх як там БТ, ну там агулам беларускае тэлебачанне, альбо дзяржаўныя газеты, якія там распаўсюджваюцца амаль па прымусовым падпіскам, то тыя, конечно, будуць цалкам патрапляць у гэтае поле. Я таксама пагаджуся з маімі папярэднімі калегамі ў тым, што захоўваецца прастора для аптымізму. Ну, в тым сэнсе, што нягледзячы на вось весь гэты вялікі аб'ём высілкаў, якія робяцца і рускімі службамі і з боку дзяржаўных чыноўнікаў, такія ёсць антынацыянальныя захады. Тым не менш, на нізавым узроўні захоўваецца ну, нейкая такая лаяльнасць і нават патрыятычнасць у дачыненні да нацыянальнай культуры. Сапраўды, многія беларусы пачынаюць нават насуперак відавочнасці звяртацца больш да беларускай мовы на такім індывідуальным узроўні. Людзі пачынаюць больш старацца спажываць беларускія прадукты, ну, напрыклад, беларускую музыку, ці нейкія беларускія YouTube-каналы, менавіта беларускія арыентаваныя, каб ну, выйсці за гэтую навязаную ім павестку. Натуральна, што гэта ўсё адбываецца таксама з пункту гледжання ну, такого вот сімвалічнага перацягвання беларусаў у гэтым геапалітычным змаганні паміж Расіяй і Захадам, дзе ну, фактычна беларусы становяцца полем боя. І натуральна, што для многіх сёння задача гэта сапраўды выжыць, гэта захаваць нейкі свой патэнцыял, ну, напрыклад, творчы патэнцыял, калі гаворка пра дзеячоў культуры. Гэта магчымасць выхоўваць хаця бы на ўзроўні сваёй сям'і дзяцей у нацыянальнай павестцы. І гэта тое, што яшчэ можна рабіць, нягледзячы на спробу ну, вось, такой карэізацыі, я бы сказаў, Беларусі, спробы все падмяць пад адну дзяржаўную ідэалогію, спроба всіх загнаць в школу, в школе зрабіць асноўны упор на мілітарысцкія практыкі і ідэалогію, і фактычна стварыць беларусаў некую такую лаяльную масу падданых, якія будуць рэалізоўваць любыя загады ўлады, у тым ліку арыентаваныя супраць нацыянальнага. Але нават у гэтым сэнсе, нават на ўзроўні часткі чынавенства, нізавого пераважна, існуе супраціў, і бачна, што некаторыя нават чыноўнікі супраціўляюцца таму, каб вось гэтыя нацыянальныя элементы з культуры, з адукацыі вынішчаліся, замяняліся выключна рускімі наратывамі, і гэта таксама дае ну, такі сціплы аптымізм пра тое, што ну, вялікая частка грамадства все-таки не гатова памяняць шыльды і назаўтра абвясціць сябе рускімі. Дзякуй, Павел, за грунтоўны такі шырокі адказ. І я хачу працягваць гэтага тэматыкі пашырэння вось гэтых расійскіх наратываў, задаць пытанне Алексею Ластоўскаму. Алексей распавядаў, што беларускія ўлады узялі ад расійскіх вось гэту тэму генацыда. Я не памятаю, як там, напэўна, у расійскіх тэма генацыда гэта савецкага народа ці расійскага народа, але ў беларускім варыянце гэта гучыць як тэма генацыда беларускага народа. І вось ці ёсць нейкае дыстанцыянаванне вот ад гэтых расійскіх наратываў і такое, скажем, беларусізацыя гэтых можа быць наратываў, імкненне там адстойваць сваю асабістую нейкі пункт гледжання.
Ну, тут можно сказать больше широко про тему Великой Отечественной войны, потому что все-таки геноцид — это частка, так, фрагмент такої больш широкої мозаїки до пам'яті про Велику Отечественную войну, яка використовується у Білорусі услед за БССР, як такий, напевно, може бути найбільший такий і важний подмурок для державного проєкту ідентичності. Вось. І ўжо нават у БССР гэта памяць пра вайну, яна ў значнай ступені была беларусізаваная, калі стварыўся вобраз партызанскай рэспублікі, калі быў уведзены такі сімвал, трагічны сімвал кожнага чацвёртага беларуса, які загінуў падчас вайны. І гэта па сутнасці таксама выкарыстоўваецца Лукашэнкам для таго, каб стварыць як бы той вобраз вайны, які выгодны менавіта яму як прэзідэнту Рэспублікі Беларусь. І тут цікава, што можна заўважыць такія спярэчнасці і разыходжанні з расійскім варыянтам, дзе таксама апелююць да той жа самай тэмы Великай Отечественной войны, як да падмурка нацыянальнага гонару і такой вялікай дзяржаўнай ідэнтычнасці. Але вось што цікава, ёсць свае разыходжанні, прынамсі ёсць памкненні адстойваць аўтаномію. Вось быў такі цікавы факт, калі адбываўся мінулы юбілейны парад не гэтага году, а 5 гадоў таму. І тады, у тым ліку, беларускія салдаты удзельнічалі ў гэтым парадзе, і яны былі адзінымі з усіх салдатаў з іншых краін, якія былі запрошаны там выступаць, якія выкарыстоўвалі не георгіўскія лентачкі, а ўласную сімволіку, так званы яблычны цвет. То есть то, што прыдумалі ў Беларусі, каб пазначаць вось такую нейкую уласную беларускую афіцыйную версіку сімволікі, звязаную з вайною. І можна заўважыць, што вось гэтыя спробы такого расійска паліттэхналагічнага выкарыстання тэмы вайны, як увядзенне георгскіх лентачак альбо ініцыятыва «Бессмертны полк», яны выклікалі таксама такое непрыняцце з боку беларускіх уладаў. Здаецца, іх забараніць складана, паколькі гэта ж мае дачыненне да Расіі, але прынамсі доўгі час ідзе такое упартае адмаўленне прыняцця гэтых ініцыятыў на афіцыйным узроўні, колькі там не было спробаў гэта ўсё зарэгістраваць, правесці, дадаць, які б там не быў расійскі ціск, у тым ліку, напрыклад, з боку той же самай Бондаравай, якая выступае вось такім агентам, які прасоўвае прарасійскую павестку, то все роўна беларускія ўлады спрабуюць адстаяць на нейкае ўласнае бачанне таго, якім чынам павінна фармулявацца памяць пра вайну. І тут мне падаецца, што гэта досыць высокія стаўкі, потому што калі ты прымаеш у гэтым полі расійскую версію памяці пра вайну, то фактычна гэта азначае поўнае прыняцце расійскай версіі гісторыі ідэнтычнасці, і тады, па сутнасці, няма сэнсу існавання беларускай дзяржавы. Мне здаецца, што ўсё ж такі пры ўсім пры тым, у беларускіх дзяржаўных элітаў існуе памкненне захоўваць беларускую дзяржаўнасць, няхай сабе ў такой спецыфічнай форме, як зараз. І таму вось ёсць адчуванне, што расійскія захады, яны небяспечныя і могуць перайсці тыя межы, якія зараз усталяваныя. І таму што шмат кажуць пра як это ўсё робіцца і шмат такіх негатыўных навін, мне здаецца, істотна асочваць і такія тэндэнцыі, якія кажуць пра захаванне пэўнай аўтаноміі ў гэтым рэчышчы. Дзякуй, Алексей, зразумела. І ў мяне яшчэ пытанне ёсць да Надзеі Гарэцкай. Што тычыцца, у чаце задавалі пытанне наконт санкцый. Увогуле, ці існуюць нейкія
Я чуў пра эканамічныя санкцыі, напрыклад, ці там нейкія палітычныя санкцыі, абмежаванні, ці існуюць нейкія санкцыі ў сферы культуры ў дачыненні там да Беларусі, ці абмежаванні нейкія, ці ўсе гэтыя тое, што адбываецца ў нашай культурніцкай прасторы, там гэта ўжо як бы наступствы іншых санкцый. Я маю на ўвазе пашырэнне гэтага рускага міра. Таму што незразумела, што маецца на ўвазе пад культурніцкімі санкцыямі. Дякую за пытанне. Тут важна адзначыць то, што існуе такі, как бы сказаць, спіс недружественных стран, да, і адпаведна выступ і запрашэнне розных як бы зорак з гэтага спісу недружественных стран на дадзены момант немагчыма. То есть вот можа быць такого, как прапісана культурніцкіх санкцый не існуе, але то тыя эканамічныя, тыя скажем, транспартныя санкцыі, якія існуюць, яны фармуюць вот гэты бар'ер, который фактычна немагчыма пераадолець. Ну і акрамя таго, атмасфера агульная страху, ціску, яна таксама працуе. Можам успомніць, калі, напрыклад, яшчэ 2-3 гады таму быў такі невялічкі скандал, калі літоўскі оперны спявак выступаў у нашым вялікім тэатры, і гэта гісторыя была прынята нават беларускай культурніцкай супольнасцю як варожая, нібыта як калабарацыя і прызнанне, скажем так, легітымнасці улады. Да? І такія рэчы яны насамрэч доўгі час існавалі, і на дадзены момант развернуць гэту машыну уже дастаткова складана. То есть гэта пытанне рэпутацыйных стратаў для замежных актараў, якія згодны прыняць удзел у нейкіх мерапрыемствах унутры краіны. Таму такім чынам, канешне, любы творца з Еўропы будзе 100 разоў думаць, варта ці не варта яму ехаць у Беларусь для афіцыйнага ці закрытага выступу. Аднак ёсць сапраўды вось гэты запыт на ціхае, скажем, такое ціхае вандраванне, калі магчыма зрабіць непублічныя выступы, непублічныя сустрэчы. І, канешне, зараз можна ўжо весці такія размовы, аднак пытанне застаецца, ці гатовы будуць еўрапейскія, скажем так, творцы на такі крок. Бо ўсё ж такі рызыка затрымання, нават не затрымання, а як бы атрымаць нейкія праблемы на мяжы ці пытанні з боку беларускай улады, яны застаюцца. Вось. Ну і, канешне, самае, скажем, складанае гэта пытанне вось гэтага пераадольвання мяжы. Еще один запад, который мы чулі, гэта імкненне стварыць прастору для абмена прадукцыі. Да? То есть, калі, напрыклад, внутры Беларусі ствараецца нейкая творчасць, гэта там і нейкія тэатральныя пастановы, магчыма, гэта візуальныя працы, і вонкі ствараецца. Но яны не могуць быць абмяняны. Да? То бок, людзі, которые знаходзяцца внутры Беларусі, не могуць фактычна вывесці і паказаць то, што у іх ёсць вонкі. Это можа быць для іх небяспечна. І, адпаведна, то, што створана па-за межамі, не можа быць прывезена фізічна. Да? Можа быць паказана толькі з элементамі нейкімі дыжыталізацыі. Вось. Таму пытанне вось такое как бы кросмежнага супрацоўніцтва, яно таксама з'яўляецца наступствамі тых візавых абмежаваннях і транспартных санкцый таксама. Дякую, Надзея. У нас фактычна заканчваецца час, хаця тут ёсць яшчэ, канешне, пытанні ў працяг вось гэтай дыскусіі. Я мяркую, што мы яшчэ абмяркуем, можа быць, дашлем спікерам, яны, можа быць, нам адкажуць, і мы гэтыя адказы выкладзем. Я хочу яшчэ раз падзякаваць усім спікерам, которые сёння прымалі удзел у нашым семінары. І мне падаецца, што гэтыя абмежаванні і санкцыі, якія
былі накладзены эканамічныя, палітычныя і так далее. Наступствы гэтых санкцый, як мы бачым, яны істотна ўплываюць на вось гэтую прастору і вось стварэнне гэтага вакуума. І гэты вакуум фактычна, калі няма вось гэтых сувязяў, кантактаў, ну, ці ёсць яны абмежаваныя, яно напаўняецца чымсьці. І калі улады яны альбо выціснулі, альбо забараняюць там беларускую культуру, гэты вакуум напаўняецца адпаведна нейкім расійскім прадуктам, можа быць другасным там ці якім не толькі там у культурнай сферы, у гістарычнай, у тым ліку і у сферы адукацыі, як мы бачым. Вось. І ну, гэта такая, можа быць, невялічкая выснова. І я хачу адначасова анансаваць, што мы праводзім яшчэ дадатковы вось семінар, які прысвечаны менавіта сферы адукацыі. І назвалі мы яго папярэдне як супрацьстаяць русіфікацыі, саветызацыі беларускай адукацыі. Плануем мы яго праводзіць 24 чэрвеня. Адсочвайце нашы анонсы і далучайцеся, запрашайце калег, каб далей абмяркоўваць, якія механізмы з'яўляюцца найбольш эфектыўнымі для супрацьдзеяння вось гэтаму пашырэнню рускага свету, як захаваць кантакты паміж беларусамі і еўрапейцамі, каб гэтыя сувязі не былі цалкам разарваныя і каб беларусы ўсё ж таки мелі будучыню еўрапейскай сям'і народаў. Дзякую вам усім, да сустрэчы. Дякую, до побачення. Дякую, Рікі.